Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Здзіўляць гасцей і землякоў. Трэці рэспубліканскі форум турыстычных інфармацыйных цэнтраў на працягу 2 дзён праходзіў у Мінску і Маладзечні. І практыка, і тэорыя. У Маладзечанскім раёне завяршыліся туры раённай алімпіяды па школьных прадметах. 8 набораў цукерак і 10 пачкаў кавы. Мінчанін спрабаваў абрабаваць краму ў Маладзечні. Здзіўляць гасцей і землякоў. Трэці рэспубліканскі форум турыстычных інфармацыйных цэнтраў на працягу 2 дзён праходзіў у Мінску і Маладзечні. Арганізатары мерапрыемства Міністэрства спорту і турызму сумесна з Нацыянальным агенцтвам па турызму. Больш падрабязна аб усім у рэпартажы нашага карэспандэнта. Першы прыпынак у горадзе удзельнікі семінара зрабілі каля мемарыяльнага комплексу «Шталах-342». Аповед пра трагічныя падзеі, якія адбываліся тут у часы Вялікай Айчыннай, прагучаў з вуснаў кіраўніка па ваенна-патрыятычным выхаванні 5-й школы горада Юрыя Ганчаеўскага. Помнік не так даўно быў аблічбаваны, і таму кожны можа прачытаць у гаджэтах больш падрабязна пра гэты перыяд. А «Шталах-342» стаў не толькі месцам памяці, але і аб'ектам ваенна-гістарычнага турызму. Наш мемориальный комплекс «Шталах-342», он включен в состав непосредственно нашего проекта, организованного Молодеческим районным исполнительным комитетом «Иди и смотри». 8 основных точек, мест, где точно таким же образом гидами проводятся экскурсионные мероприятия. Сёння ў многіх раёнах створаны турыстычныя інфармацыйныя цэнтры. Яны не толькі фарміруюць і прапановваюць турпаслугі, але і прадумваюць стратэгію развіцця сваёй галіны ў рэгіёнах на перспектыву. Таму без узаемадзеяння з установамі культуры, рэлігіі, прадпрыемствамі, бізнесам наладзіць цікавыя мерапрыемства ці прыдумаць новы маршрут досыць складана. У той жа цэнтральнай раённай бібліятэцы імя Богдановича распрацаваны віртуальныя і рэальныя экскурсіі для дзяцей і дарослых, аформлена карта знакавых месцаў краю, сабраны багаты краязнаўчы матэрыял. Відаў турызму сёння шмат, і кожны рэгіён будзе прапаноўваць нешта сваё, адметнае. Чем славится Ушаччина? Славится своими озерами. На территории нашего района более порядка 170 малых и больших озер. Почти одно из самых глубоких озер Беларуси, озеро Вечеря. Самое чистое по прозрачности озер, где создан заказник республиканского значения Кривое. Также славится и своим мемориальным комплексом. Когда-то по значимости 4-м событием в нашей республике это мемориальный комплекс «Прорыв», посвящен прорыву вражеской блокады в мае 1944 года. Также в последнее время наш регион начинает славится уже своим событийным туризмом. Это фестиваль экстремальных видов спорта «Экстрим Прорыв». Это областная патриотическая акция «Прорыв Победы» на том же мемориальном комплексе «Прорыв». Ну, в последнее время уже набирают, так скажем, обороты и религиозная направленность. Это религиозное событие. Это 2 августа проходит священное богослужение, освящение родника и креста в нашем Стайском бару. Там тоже очень интересно в своем плане легенда. Нашему району характерно именно развитие агроэкотуризма. У нас 28 агроэкоусадеб, и практически каждая из них имеет какие-то свои особенные изюминки, какие-то свои, как мы называем, улички, которые вот готовы привлечь и рассказать о том, что мы умеем, что мы имеем, научить такому красивому, правильному народному отдыху, рассказать о традициях, дать возможность попробовать и приготовить национальные блюда. Пабываўшы на розных аб'ектах і ацаніўшы хаця б часткова турыстычныя магчымасці Маладзечна, госці падчас сустрэчы на дыялогавай пляцоўцы падзяліліся сваім вопытам і напрацоўкамі, абмеркавалі інавацыі ў заканадаўстве і алгарытмы стварэння турыстычна-інфармацыйных цэнтраў там, дзе іх пакуль няма. У кожным раёне Беларусі ёсць што паказаць і пра што расказаць. А ў рабоце тураператары і спецыялісты метады прымяняюць самыя розныя. На данный момент пользуется спросом промышленный туризм, когда посещают большие предприятия. Продвигаем мы туризм через, в первую очередь, соцсети. Сейчас очень пользуются популярностью и Инстаграм. Продвигаем через официальные сайты, продвигаем через бесплатные экскурсии, организовываются на территории разных районов. И вот у нас сегодня была такая ознакомительная экскурсия с нашим предприятием «Дилис Косметик». И как раз-таки благодаря таким обзорным экскурсиям жители и гости больше узнают о тех местах, которые открыты для посещения у нас в стране. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.
З сярэдзіны лета пенсіі ў сталіцы абласных і раённых цэнтрах выплачваюцца ў асноўным праз банкі. Права пажадання атрымліваць свае сумы праз пошту захавана толькі для пенсіянераў старэйшых за 70 год, інвалідаў першай і другой групы, грамадзян, не маючых пашпарта па рэлігійных перакананнях. Правілы выплаты не змяніліся таксама для сельскіх жыхароў, якія выйшлі на заслужаны адпачынак. Адпаведным указам прэзідэнта краіны уведзены дадатковыя катэгорыі пенсіянераў, якія жадаюць атрымліваць пенсійныя выплаты па пошце, у тым ліку з дастаўкай на дом. Это инвалиды третьей группы, лица с ограниченной способностью к самостоятельному передвижению, функциональный класс 3 и выше, осуществляющие уход за ребенком-инвалидом в возрасте до 18 лет и получающие пособие по уходу за этим ребенком-инвалидом. Лица, зарегистрированные по месту жительства в одном жилом помещении с инвалидом первой группы, получающим пенсию через объекты почтовой связи. И пенсионеры, достигшие 70-летнего возраста до 1 января 2025 года. Другие категории пенсионеров также смогут при желании перевести выплату пенсии на почту при оплате данной услуги за счет собственных средств. І практыка, і тэорыя. У Маладзечанскім раёне завяршыліся туры раённай алімпіяды па школьных прадметах. Лепшыя вучні будуць прадстаўляць наш раён на абласных спаборніцтвах. Тэму працягне наш карэспандэнт. Каб стаць удзельнікам раённай алімпіяды па любым прадмеце, для пачатку патрэбна аселіць школьны этап, выканаць правільна не менш за пэўны працэнт ад прапанаваных заданняў. А па некаторых прадметах, дарэчы, прадугледжаны 2 туры – тэарэтычны і практычны. Так што да алімпіяды найбольш мэтанакіраваныя вучні пачынаюць рыхтавацца з класа 5-6. Многія працуюць і на канікулах. Некаторыя эрудыты спрабуюць сілы па некалькіх прадметах, іншыя выбіраюць адзін. Усім у дапамогу інтэрнэт-курсы і лекцыі. Канкрэтныя веды ўжо алімпіяднага ўзроўню вучні атрымліваюць і ў рэсурсных цэнтрах, а летам стараюцца пабываць на профільных зменах у аздараўленчых лагерах. Сегодня я участвую в Олимпиаде по физике, и она для меня очень важна. Я участвовал по Олимпиадам в биологии, физике, математике и английском, но это были всего лишь школьные. А вот это моя первая районная, очень волнуюсь. Надеюсь, что в ней выиграю, ведь победа для меня будет очень важна. Ведь я смогу прийти на городскую, потом областную и в итоге поступить в вуз. Информатика для меня очень интересна, как предмет, в принципе. Я впервые участвую, в принципе, в Олимпиаде по информатике, потому что недавно прошла курсы и пишу на языке программирования Python. Вот. В принципе, я надеюсь поступить в университет, связать с этой специальностью и быть программистом в дальнейшем. И надеюсь только на победу. За пару хвілін да пачатку алімпіяды ў камп'ютарнай сетцы з'яўляюцца на сайце заданні, якія тут жа раздрукоўваюцца пры вучнях у аўдыторыі і раздаюцца ўдзельнікам. На кожны прадмет свой прамежак часу. Між іншым, да вучняў 9-11 класаў для ўдзелу па іх праграмах далучаюцца і 7-8 класнікі. Такое правіламі алімпіяды не забаронена, а стымул пазмагацца за дыпломы абласнога і рэспубліканскага ўзроўню таксама ніхто не адмяняў. Те преференции, которые есть у победителей Олимпиады, расширены. Во-первых, это возможность без экзаменов поступать в высшее учебное заведение, являясь победителем уже областного этапа. Кроме того, наши дети активно участвуют и во внутривузовских олимпиадах. Сегодня также есть возможность у победителей таких олимпиад стать студентами того вуза, в котором они прошли этот конкурс и стали победителями. Сёлета ў раённым этапе прадметнай алімпіяды прынялі ўдзел больш за 450 вучняў. Лепшыя з іх адправяцца на абласны турнір, а ўсе астатнія, атрымаўшы пэўны вопыт і зрабіўшы разбор палётаў з педагогамі, будуць рыхтавацца да іншых спаборніцтваў. Алімпіяды не адзіны конкурс у праграме школьнага навучальнага года. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Пачастунак за 350 рублёў і крымінальная справа ў падарунак. 29-гадовы мінчанін вырашыў закупіць тавары ў адной з прадуктовых крам Маладзечна. Узяўшы 8 набораў цукерак і 10 пачкаў кавы, мужчына накіраваўся да выхаду, абмінаючы касу. Аднак яго заўважыў прадавец гандлёвага аб'екта. На просьбы касіра спыніцца мінчанін не адрэагаваў, а наадварот вырашыў бегчы. Супрацоўніца крамы паспяшалася за недобрасумленным пакупніком і паведаміла пра здарэнне ў міліцыю. У дачыненні да мужчыны распачатая крымінальная справа за рабаванне.
Захавай сабе жыццё. ДАІ праводзіць прафілактычную акцыю, мэта якой папярэджанне дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам пешаходаў. З наступленнем асенне-зімовага сезону і скарачэннем светлага часу сутак заўсёды ўзрастае верагоднасць інцыдэнтаў на дарозе. Таму інспектары нагадваюць пешаходам і веласіпедыстам пра неабходнасць выкарыстання флікераў і жылетаў як дзецьмі, так і дарослымі. Святлоадбівальныя элементы застаюцца дзейсным сродкам бяспекі для чалавека на дарозе. Адлегласць, з якой вадзіцель можа заўважыць такога пешахода, вырастае з 30 до 140 метраў. Падчас акцыі інспектары ДАІ выяўляюць тых удзельнікаў дарожнага руху, якія груба парушаюць устаноўленыя правілы. Маладзечанскай дзіцячай школе мастацтваў 75. У свой дзень нараджэння навучэнцы, педагогі, выпускнікі і госці падрыхтавалі канцэртную праграму, якая прайшла ў Палацы культуры «Маладзечна». Сёння ў школе працуюць 30 творчых калектываў, 9 з іх са званнем «Народны» і «Узорны». За ўсю гісторыю школы 38 разоў навучэнцы і творчыя калектывы школы былі адзначаны спецыяльным фондам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Сёння ва ўстанове працуюць 119 чалавек, навучэнцаў больш за 700. 2 гады запар наша школа мастацтваў лепшая ў вобласці. Многія падпісчыкі соцсетак назіраюць за творчым жыццём школы. У нас очень активно ведется Инстаграм нашей школы. Его ведет Ольга Валерьевна Вархопович, очень креативный наш педагог. Мы все вместе помогаем, скидываем какие-то видео, заметки. Но это настолько интересно и настолько разнообразно и по-доброму, что, знаете, вот мы бываем на конференциях, там, на собраниях, и все задают один вопрос, говорят, кто у вас ведет Инстаграм? Потому что это действительно по-доброму и очень полезная информация, как для начинающих, как для выпускников, вообще, в принципе, для людей разного поколения, разных профессий, потому что у нас, мы уже тоже набрали много подписчиков, и также школы, просто люди, которые не имеют вообще никакого отношения к школе, к музыке, вот, поэтому мы стараемся добавить больше информации туда. Про поступление в основном родители, естественно, теперешние родители сначала все изучают, педагогов, школу, и потом только, естественно, идут туда. Вот, поэтому мы стараемся держать марку, и так как мы уже 2 года лучшие в области, у нас, в принципе, есть большой набор в школе, и мы движемся дальше. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!